Лукашенко не давярае нікому, але ёсць дзве асобы, якія даглядаюць краіну ў ягоную адсутнасць. Перадусім, калі ён у камандзіроўках. Гэта сын Віця, які кантралюе ўсе сілавыя ведомствы. І не сваяк, а цёзка Александр. Ой, девоньки, такого мужчину видела. Калі з Лукашенкам што здарыцца, дык і слова ў песні не давядзецца мяняць. Ах, Александр, Александр, Александр. Александр Турчин, прэм'ер-міністр Беларусі. Менавіта ён кіруе краінаю ў адсутнасць Лукашэнкі. І ён замяняе правадыра на важных імпрэзах. Як бы дэманструючы, паглядзіце, незамянімых у нас няма. Я магу замяніць вашага першага. Дозвольте зачитать зварот президента Республики Беларусь. Турчин замяніў правадыра, калі той занямог пасля палёту ў Расію і калі надоўга злёг пасля Индонезии. Александр Григорьевич поручил передать всем гражданам страны с Днем независимости Республики Беларусь. Спасибо. Акрамя імя, у Лукашэнкі і Турчына падабенстваў мала. Хутчэй наадварот, яны настолькі розныя, што гэта толькі дадае плюсаў у вачах беларусаў цяперашняму прэм'еру. Александр Генрихович Турчин не безбацькавіч и не вясковец. Ён з самога Новаградку. Из седых времен древности берет свои истоки загадочная и таинственная, овеянная легендами и сказаниями, история земли Новогрудской. Прославляли и прославляют свою малую родину сыновья земли Новогрудской. Александр Турчин – сын мясцовага высокапастаўленага чыноўніка. Школу скончыў са срэбным медалём. Паступіў у Магілёўскі машынабудаўнічы інстытут, які пасля 3-го курсу кінуў. І 2 гады стаяў на ўліку як беспрацоўны, пакуль не пачаў падпрацоўваць сторажам у райвыканкаме, дзе працаваў бацька. Пасля тата дапамог сыну уладкавацца загадчыкам харчовай крамы ў калгасе «Авангард», дзе праявіліся і камерцыйныя, і кіроўныя здольнасці учорашняга беспрацоўнага. Таленты Турчына ацанілі ў падатковай інспекцыі, ды ўзялі да сябе на працу інспектарам. Хутка ён стаўся галоўным кантралёрам-рэвізорам у Новаградскім раёне. На такой высокай пасадзе давялося скончыць і універсітэт Беларускі дзяржаўны эканамічны. У 2010 годзе Турчин узначаліў камітэт у эканоміцы сталічнага аблвыканкаму, а праз 2 гады стаўся намеснікам старшыні Менаблвыканкаму. Тут 40-гадовага чыноўніка і заўважыў Александр Григорович, ды прызначыў яго ў 2015 годзе асабістым памочнікам у Гомельскай вобласці, а ўжо праз год кіраўніком апарату Савету міністраў, праз 2 гады першым віцэ-прэм'ерам. Мінуў год, і Лукашенко зрабіў Турчына кіраўніком Менскага аблвыканкаму. Пасля гэтага дзе яны толькі не былі разам. І ў кароўніках, і ў палях, і ў кабінетах. Надеяться на то, что будущий год у нас будет хороший, нельзя. І сапраўды, пасля 20-го у Лукашэнкі ўсе гады былі нядобрымі. У Турчина, который нагрешил перед Господом Богом, и вокруг меня, я не знаю, в чем я нагрешил. Не ведаем, якія грахі бязгрэшны правадыр пабачыў у Турчына, але Александр Генрихович з Богом у ладах, прынамсі з каталіцкім касцёлам. Пасля пажару ў Буцлаўскім касцёле менавіта Турчин паказаў добры прыклад супрацы дзяржавы і грамадства ў аднаўленні нацыянальнай каштоўнасці. Теперь вопрос стоит восстановления храма. Турчыну ўдзячныя беларускія габрэі. Пры ім у Валожыні быў адноўлены найстарэйшы габрэйскі ешыбот. Без прошлого будущего же не бывает. Александр Генрихович умее сябраваць з багатымі людзьмі краіны, у тым ліку Тапузідысам, які валодае гарадзенскай тытунёвай фабрыкаю. Умее размаўляць і з простымі людзьмі. Нормально. Домой пригласить? Да. Летась Лукашенко прызначыў Александра Турчына прэм'ер-міністрам Беларусі. Под язык? И что, под язык кладешь? Голова кружится. Да, Иногда хочется напиться, чтобы голова кружилась. Ці не ў такі момант Александр Григорович хоча напіцца, калі Александра Генриховича ў Маскве сустракаюць не горш, а можа і лепш, чым самога Лукашэнку.